Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра Уладзіміра Дубоўку. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. У гэтым годзе спаўняецца 125 гадоў аднаму з самых славутых беларускіх паэтаў 20-го стагоддзя Уладзіміру Дубоўку. Што нам варта ведаць пра яго? Уладзімір Дубоўка – гэта лідар свайго пакалення, паэтаў 20-х гадоў. Это маладняк, узвышша, літаратурнае аб'яднанне, вось тая маладая беларуская літаратура. Калі утварыўся маладняк в 1923 годзе, яму толькі 23 гады. А разам з тым ён ужо надрукаваў зборнік вершаў Строма у Вільні. Вельмі цікава, жыве ў Маскве. З'яўляецца адным з заснавальнікаў літаратурнага аб'яднання ў Менску, а творы выходзяць у Вільні за мяжой Савецкага Саюзу. Унікальны такі вось паэт. Ён казаў, што я ніколі не вучыўся ў беларускай школе, але разам з тым ён стварыў беларускія словы, якімі мы сёння карыстаемся і лічым іх вось абсалютна даўнішнімі. Напрыклад, слова «мэтазгодна», напрыклад, слова «ажыццяўляць», літары «дж» і «дз». Ён напісаў цэлы артыкул пра тое, што ёсць асобныя гукі у беларускай мове, і таму іх патрэбна дыфтонгамі такімі абазначаць у беларускім алфавіце. Гэта ўсё Уладзімір Дубоўка. Беларуская літаратура, 20-е гады, 20-е стагоддзе і ўдзел Уладзіміра Дубоўкі ў літаратурным працэсе. Сапраўды, яго ўдзел быў такім, я бы сказаў, шматпланавым. Ну, па-першае, ён чалавек, які вучыўся на гісторыка-філалагічным факультэце Маскоўскага універсітэта. Ён, у прынцыпе, большую частку свайго жыцця пражыў у Маскве. Ён быў чалавекам, які атрымаў вельмі добрую па тых часах адукацыю. І ў беларускім літаратурным працэсе ён удзельнічаў у некалькіх, скажем так, іпастасях. Ну, па-першае, паэт. Ён выдатны паэт, яго на паэзія, проста адна з лепшых у тагачаснай беларускай літаратуры, ды і ў сучаснай таксама. Вось верш там «О Беларусь, моя шымшына». Да гэта часу, як песня такая спяваецца. Ён быў чалавекам, які удзельнічаў у заснаванні двух літаратурных аб'яднанняў. Спачатку маладняка, а ў 1926 годзе у аб'яднання ўзвышша. Чаму ўзнікла ўзвышша? Узвышша – гэта значыць, што патрэбна узвысіцца над будзённасцю. І ён быў адным з такіх вось ідэолагаў гэта аб'яднання. Ён кажа, ну, канешне, маладнякоўцы, там 500 чалавек у літаратурным аб'яднанні, ну, гэта, велізарная такая пісьменніцкая паэтычная арганізацыя. Ён кажа, ну, гэтыя людзі звычайна пішуць пра будзённасць, вось пра савецкую рэчаіснасць. І няма чыстай красы, няма чыстага мастацтва. Таму частка людзей выходзіць з гэта, стварае літаратурнае аб'яднанне ўзвышша і адпаведны часопіс. Гэта вось паэзія і літаратура яго. Перакладчык твораў Шекспіра і Байрона, перакладчык твораў Брусава і іншых расейскіх пісьменнікаў. Санеты Шекспіра ў перакладзе Дубоўкі лічыцца аднымі з лепшых, нават на такім сусветным узроўні, перастварэння санетаў Шекспіра. Мовазнаўца. Вось я ўжо казаў, што моўна ён займаўся рэформамі у беларускай мове і ажыццяўляў многія такія ідэі, якія, вось я кажу слова ажыццяўляў, значыць, гэта слова Дубоўкі. Ну і можна сказаць, што 20-е гады гэта быў час яго найбольшага плёну. Ён быў агульна прызнаным лідарам беларускай літаратуры. Раскажыце пра трагічныя 30-е гады нашага гістарычнага героя. 30-е гады, як і для многіх людзей беларускай літаратуры, калі мы кажам пра Дубоўку, што ён лідар, мы кажам пра маладое пакаленне, таму што яшчэ жывыя былі класікі, там Янка Купала, Якуб Колас, Змітрок Бядуля і так далее. Это класічная літаратура нашаніўскай пары, а ўжо літаратура 20-х гадоў гэтага пакалення лідарам быў менавіта Дубоўка. Дык вось у 30-е гады ён быў арыштаваны ў 30-м годзе па справе Саюзу вызвалення Беларусі. Такі быў яго верш «За ўсе краі, за ўсе народы свету», дзе ён крытыкаваў тую рэчаіснасць, у якой ён жыў. Быў апублікаваны ў Вільні ў 27-м годзе пад псеўданімам Янка Крывіч у часопісе «Беларуская культура». Яму паставілі якасці абвінавачання. Ён быў высланы ў Расію. Доўгі час там жыў, 37 годзе зноў арыштаваны, яшчэ 10 гадоў накінулі, вось высылкі і лагеру, сядзеў у лагеры. У 47 годзе ён выйшаў, жыў у Зугдзідзі, у Грузіі, у 49 годзе арыштаваны і асуджаны на
25 гадоў зняволення. У 57 годзе вызвалены і рэабілітаваны і вярнуўся ў літаратуру. Але вось гэтыя 30-е гады, фактычна з 30 па 57 год, 27 гадоў ён нічога не напісаў, ён не мог нічога напісаць. Як адбывалася вяртанне Уладзіміра Дубоўкі ў літаратуру? У 1957 годзе ён прыйшоў да кіраўніка тагачаснага саюзу пісьменнікаў БССР Петруся Аброўкі і сказаў, што я нічога не напісаў, але я з'яўляюся беларускім паэтам. Паколькі ён быў цалкам рэабілітаваны, пачынаюць выходзіць ягоныя зборнікі, пачынаюць выходзіць ягоныя кнігі. Ён атрымлівае дзяржаўную літаратурную прэмію БССР імя Янкі Купалы ў 1962 годзе. Ён аднаўляецца у гэтай сферы. Але цікавы момант, што яму фактычна забаранілі жыць у Менску. Ён толькі некалькі месяцаў у 58 годзе пражыў у Менску, у 1976 годзе ён памёр у Маскве. Але за гэты час ён выдаў некалькі зборнікаў і некалькі зборнікаў перакладаў. Галоўныя матывы паэзіі. Ён пісаў пра сэнс жыцця чалавека і беларуса. Вось гэта беларускасць, якая была ў ім, і ён казаў, што варта за яе трымацца, варта ўсё. Такая паэма адраджэнцам. Ён пісаў пра гістарычны лёс Беларусі. Ён пісаў таксама пра сваё пакаленне. І ў гэтым сэнсе ён быў такім паэтам, які, вось, я кажу, ён лавіў імгненне часу. І гэта імгненне часу ва ўсім багацці. У яго быў уласны стыль паэзіі. Безумоўна, ён насаладжаўся прыгажосцю гэтага свету, але разам бачыў трагізм жыцця свайго пакалення. Усё ў ягонай паэзіі ёсць. Уладзімір Дубоўка для вас урок жыцця, які найбольш уражвае? Тое, што мяне асабіста найбольш уразіла ва Уладзіміры Дубоўку, што ён быў чалавекам нязломным. Ён пісаў, што я на працягу свайго жыцця, кім я толькі не быў, 10-20 прафесіяў вымушаны быў асвоіць і ў высылцы, і ў лагеры, і гэтак далей. Але ўсюды ён заставаўся самім сабой. Ён быў чалавекам аддадзены беларускай літаратуры, беларускай мове, беларускай культуры. І жонка ягоная таксама, нягледзячы Марыя Кляус, нягледзячы на тое, што яны доўгі час не былі разам, не маглі быць разам, яна ад яго не адраклася, яны захавалі сям'ю. І вось гэта жыццё і лёс сям'і Дубоўкі, такі прыклад нязломнасці для мяне. Даследчыкі біяграфіі Уладзіміра Дубоўкі падкрэсліваюць 3 лёсавызначальныя кругабегі. Першы – зорны, другі – пакутніцкі, трэці – мудра-цярплівы. Дубоўка быў наватарам зместу і формы, майстрам гукапісу. Вобраз узвыша – адзін з улюбёных вобразаў паэта. Яго творчасць была зададзенай вышыні. Яе называюць аквітычнай, ад лацінскага «жывая вада». Знайшоў я мора, шырыню і сілу, бяскрайнасць беларускай душы. Яна маю душу перапаліла і загадала мне: стварай, пішы. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!